Ён натхняе і весяліць. Ён мае густую бараду і хітрыя вочы. Ён прыходзіць да нас у часіны цяжкія. Ён сімвал і вобраз усіх беларусаў. Ён дзед... Барадзед. Тьфу ты, не ты. Это у вас, міленіалаў, барадзед. А на працягу амаль што ўсяго 20-го стагоддзя сімвалам беларусаў быў зусім іншы дзед. Дзед Талаш. Талаш. Просто Талаш. Звычайны паляшук, які ў 75 год узначаліў партызанскі атрад супраць палякаў у савецка-польскай вайне, а падчас Другой сусветнай вайны зноўку сышоў у партызаны, калі яму было ўжо амаль што пад 100 гадоў. Хлопцы, давайте за мной! Ды хлусня гэта ўсё, байкі. Отшапитеся от старога, ён же ходить не может. Мовчите, смеркачи! Слухайте во, что Тимох вам рассказывая. Давай, сынок, валим правду матку. Сёння герой нашай перадачы крэпкі арэшак і партызан Васіль Ісакавіч Талаш. Легенда деда Талаша выросла да ўсесаюзнага маштаба досыць раптоўна. У 1932 годзе на Палессі праходзіла вялікая беларуска-украінская этнаграфічная экспедыцыя. І вось у вёсцы Новасёлкі Петрыкаўскага раёна на лаўку да этнографа прысеў 88-гадовы дзед Васіль Талаш і пачаў распавядаць. Але не пра прывідаў і не пра абрад ваджэння стралы, а пра свае гераічныя прыгоды падчас савецка-бальшавіцкай вайны. Слухай сюды, я ж у разведку ходил, партизанским отрадом командовал. А один раз, поверишь, иду по лесе, а на меня 5 польских белополяков. Як накинулись, я одному в лыж, другому в морду, третьему под дых, а 2 другие разбеглись. Ой, як было, поверишь? Сшытак з запісамі этнографа ў тым жа годзе патрапіў да пісьменніка Якуба Коласа. Беларускі класік настолькі ўразіўся прыгодамі старога палешука, што вырашыў напісаць пра іх кнігу. У 1934 годзе Колас выдаў сапраўдны хіт «Дрыгва». Прыгодніцкая аповесць пра перыяд савецка-польскай вайны на Палессі. А Дрыгва гэта імя ці прозвішча? Дрыгва – гэта адно з назваў балота. У беларускай мове больш за 30 абазначэнняў тэрміна балота. Любяць у нас гэтую субстанцыю. Дык вось, Васіль Талаш у гэтай аповесці быў галоўным героем, хоць і пад іншым іменем. Дарэчы, а ці ведаеце вы, пад якім іменем выступаў дзед Талаш у Дрыгве? Калі ведаеце, то пішыце ў каментарах. Праверым, ці ёсць сярод вас знаўцы беларускай літаратуры. І тут паўстае рэзоннае пытанне. А ці не наплёў Васіль Ісакавіч праставатым гарадскім акулярыкам баек з галавы? Мог жа і прыдумаць. Да я уже правду говорю. Я ніколі не хлушу, не маню и не брошу. Ну что ты там брешешь, пень старый? А ты собаку закрыла? Закрыла. Сама иди закрыйся. Хутчэй за ўсё, крэпка прыўкрасіў. Але мы маем дастаткова дакументаў, каб сцвярджаць, што стары партызан асноўную канву свайго жыцця выдаў праўдзіва. Мы ведаем, што Васіль Ісакавіч Талаш нарадзіўся 25 снежня 1844 года ў малой вёсцы пад Петрыкавам. 1844 год. Вы толькі падумайце. Чалавек паспеў у дзяцінстве пабыць прыгодным селянінам, а паміраў ужо пры каляровым кінематографе. Дык як ён пражыў так доўга? У чым секрэт маладосці? Слухайте сюды, маляты. Не курыце махорки, не пейте самогонки, подписывайтесь на YouTube-канал Белсад Гісторыя і ставьте падабайкі. А, ну яшчэ, сцеражыцеся бычага цэпеня. Ну і пра першыя 75 год жыцця Васіля Ісакавіча мы нічога не ведаем. Прыкольна гучыць, да? Першыя 75 год жыцця. Усім бы так. Ведаем толькі, што пайшоў у прымакі ў вёску Новасёлкі. Меў 3 сыноў і 2 дачок. Ну і як усе палешукі працаваў на гаспадарцы.
Нідзе не выступаў, нікуды не бунтаваў ні ў 1863 годзе, а мог бы ўжо ні ў 1905, ні ў 1914, ні падчас рэвалюцыі 1917 года. Звычайны, бязмоўны і безаблічны селянін. Сапраўдны беларус. Паглядзіце, што будзе далей. І тут прыйшоў год 1919. 75-гадовы Васіль Талаш завязвае тугалапці, бярэ свой брыль і арганізуе партызанскі атрад з мясцовых дзецюкоў, якія ладзяць дыверсіі супраць польскіх жаўнераў у раёне Петрыкова. Якая муха яго укусіла? Ці то прыпецкі камар, які малярыйны? Як такое ўвогуле можа быць? Ёсць кананічная гісторыя, па якой нейкія польскія жаўнеры зайшлі на двор да дзеда Талаша і пачалі забіраць на падворку, проста што бачылі. Стары не сцярпеў, узяў сякеру і прагнаў рабаўнікоў. А далей адступаць проста не было куды. І ўнутры дзеда абудзіўся палявы камандзір, які спаў шмат гадоў. Іншая кананічная гісторыя кажа пра тое, што ў вёсцы Талаша нейкі час кватараваў дужа харызматычны камандзір чырвоных, які не толькі не рабаваў вёску, а наадварот распавядаў Талашу пра перспектывы камуністычнага ладу ва ўсіх фарбах. І дзед павёўся і паверыў. Верагодна, у гэтых гісторыях ёсць свой кавалачак праўды. Зразумела, што рабавалі салдаты ўсіх армій больш-менш аднолькава. Але напраўду у польскіх жаўнераў не было ніякай зразумелай агітацыі для палешукоў. У іх вачах усе мясцовыя жыхары былі недапалякамі, якія ўяўлялі інтарэс толькі як пастаўшчыкі правіанту. А вось у чырвоных усё было наадварот. Кожны селянін – патэнцыйны жаўнер сусветнай рэвалюцыі. Таму хочаш Маркса, хочаш Леніна, хочаш Троцкага, тады яшчэ можна было. Агітацыйны кантэнт на любую мэтавую аўдыторыю. І нейкая старгет-рэклам спрацавала на Васіля Талаша. Товарищ командир! Товарищ командир! Капиталисты сами продадут нам веровку, на якой мы их и повесим. Ленина цитирует. А агульная вера у революцию – это уже и есть початок революции. Малайчина, Василь. Исакович. Талаш, ганаруся тобой. Мой корову дадут, а мой две. Натхніўшыся, стары паляшук сабраў партызанскі атрад, які ладзіў дыверсіі, напады на патрулі палякаў і перадаваў інфармацыю чырвоным. Талаш удзельнічаў у некалькіх разведвальных аперацыях. І калі камуністы перайшлі ў наступленне, то старога палешука нават уключылі ў 47-ю дывізію чырвонай арміі. Пясок сыпецца. Куды ён папёрся? Дык вось тут Васілю Талашу, напэўна, і пашанцавала. Ён захварэў на тыф і вымушаны быў вярнуцца ў родную вёску. У Навасёлках яго зрабілі старшынёй сельсавета. Але там нешта досыць хутка пайшло не так. Усё ж палявы камандзір на мірнай пасадзе не заўсёды ўжываецца. І ўзрост. Карацей, хутка Талаш вярнуўся на сваю гаспадарку. Заўважце, на сваю гаспадарку. Падняўся мужик, бо пачынаў ж з прыгонных. Дык якая свая гаспадарка пры камуністах? Пра міжваеннае жыццё Талаша мы ведаем тры крыху супрацьлеглыя рэчы. Па-першае, дзед Талаш сапраўды верыў у камунізм, за які ваяваў. На яго напраўду торкнула ўся гэтая гісторыя пра роўнасць і справядлівасць. Ён выступаў на сходах і мітынгах, супрацоўнічаў з ГПУ у пошуках шпіёнаў. Ведаем, што некалькі разоў ён выдаваў людзей, якія дапамагалі кантрабандыстам пераходзіць дзяржаўную мяжу. На той момант мяжа праходзіла зусім недалёка ад Петрыкова. Захавалася гісторыя, што Талаш аднойчы папрасіў у ГПУ шмат золата, каб падкупіць аднаго кантрабандыста для атрымання ад яго карыснай інфармацыі. Вы разумееце, камбінацыя на ўзроўні Джеймса Бонда з магчымасцю падзарабіць. І гэта не адна такая гісторыя пра чырвонага партызана. Товарищи, 2 кілі золота гэта нямнога. Не для сябе прашу, для агульнай справы, для перамогі сусветнага пралетарыяту. Сыпце. Васіль Талаш так і не пайшоў у калгас. Паглядзеўшы на ўсё бязладдзе камуністычнага працэса, стары ўзгадаў, што ён усё ж не камуніст, а гаспадарлівы паляшук і вярнуўся на свае валокі. Ох жа хітры жук. І за камуністаў быў, і за золата. Я ж кажу, гаспадарлівы паляшук.
А не расстралялі яго за такое нахабство толькі таму, што Васіль Ісакович насіў на грудзях ордэн чырвонага сцягу. З 1920-х гадоў Васіль Талаш бамбіць сваімі заявамі ўрад БССР з патрабаваннем даць яму гэты ордэн. Каб вы проста разумелі, не прынята прасіць ордэн для сябе. Так проста ніхто не робіць. Ну, але адкуль пра тое было ведаць старому неадукаванаму Палешуку. І па выніку у 1928 годзе Васіль Талаш атрымаў гэты ордэн. Да нябёс падняў статус Талаша Якуб Холас сваім творам «Дрыгва». Хоць і там Талаш аказаўся незадаволен. Ён жа ўсім распавядаў, што адзін раскідаў 5 польскіх легіянераў у тым далёкім 1919 годзе, а Колас у сваім творы напісаў, што толькі 3. Талаш спецыяльна паехаў у Мінск, каб выразіць сваю незадаволенасць пісьменніку, а па некаторых звестках нават запатрабаваў ад Коласа частку ганарара. Ну, а што? Гэта ж ён расказваў, а Колас толькі запісаў. Михайлович, что ты за лухту написал? Я ж 5 раскидал, 5, а ты написал, что только 3. Ты ж мяне перед суседзямі зневажаешь. А жонка что мне кажа? Але па выніку яны нібыта разышліся сябрамі і пасля нават не аднойчы сустракаліся за чаркай чаю. Склалася так, што ордэн і Дрыгва зрабілі Талаша адносна недатыкальным, і страшны 1937-38 год дзед Талаш праскочыў без асаблівых стратаў, нават не гледзячы на тое, што быў аднаасобнікам. І вось 1941 год. Талашу на той момант 97 гадоў. Падкрэсліце, калі ласка, 97. Немцы, відавочна, хутка даведаліся, што за фрукт жыве ў Новасёлках. Але не разумелі, што з ім рабіць. Нібыта чырвоны партызан, але ж зусім стары дзед ужо. Па выніку яго арыштавалі 1 раз і забралі ордэн. Пасля арыштавалі 2 раз і зноўку чамусьці адпусцілі. У пэўны момант Васіль Талаш сабраўся зімой на рыбалку. Пайшоў адзін і не вярнуўся. Калі старога пачалі шукаць, то знайшлі толькі ягоныя рэчы каля палонкі на беразе ракі. Патануў дзед. Патануў, але усплыў у хуткім часе ў мясцовым партызанскім атрадзе. Яшчэ адно круцельства ў стылі Джеймса Бонда. Тут таксама ёсць разыходжанне версій. Па адной Талаш пайшоў у партызаны, бо не хацеў сядзець і чакаць 3-го арышту. А па другой у атрад яго клікалі даўно, але стары Паляшук пагаджаўся ісці толькі пры ўмове, што пасля вайны яму выдзеляць асабісты гектар зямлі. І ніхто яму сказаць нічога не мог. Узялі? Нейкі дзіўны камуніст гэты Талаш. Ага. Нібыта камуніст, а насамрэч кулак нейкі. Во-во. Ну, я ж казаў, гаспадарлівы Паляшук. У атрадзе дзед Талаш патрэбны быў, канешне, не для баявых аперацый, а як сімвал партызанскага змагання. Але ў лесе легендарны партызан праседзеў нядоўга. Нейкі піяршчык спахапіўся, што такі кадр больш патрэбны ў цэнтры, і Талаша пераправілі ў Маскву. У Маскве Васіля Ісаковіча пасялілі ў дарагой гасцініцы і пачалі вазіць па розных мітынгах і радыёперадачах. Хоць Талаш на той момант быў ужо вельмі стары і малы як грыбок, але за словам у кішэню не лез і сваім паляшуцкім говорам даваў дусту фрыцам на шматлікіх імпрэзах. Захаваліся сведчанні партызанаў з Беларусі, якія ўзгадваюць пра тонізіруючы эфект прамоваў легенды партызанскага руху, якія яны чулі па радыё. Дык а што гэта сюды гаварыць у гэту тычку? Сюды. Дык і людзі пачуюць? І жонка? І жонка. Жонка, навяжи собаку. Васіль Ісакович! А, все. Братцы, бейте гітлерцаў паганых. Дык, а яно што, беспроводное было? От технологію. Ядро на мать. Па Маскве стары Паляшук хадзіў без страху, а калі губляўся, то падыходзіў да любога сустрэчнага мінака і пытаўся. Прабачце, а дзе у вас тут жыве знакаміты дзед Талаш? Ну, вы разумееце ўзровень самаацэнкі дзеда Талаша. Талаш вярнуўся ў родную вёску адразу пасля вайны. Паспеў яшчэ з'ездзіць у Мінск да Панамарэнкі, каб выбіць для свайго калгаса каня. І нават уладкаваўся лесніком у мясцовым лесе. Але нехта вырашыў, што, напэўна, ўжо хопіць. 101 год. Цалкам дастаткова.
Васіль Талаш памёр 23 жніўня 1946 года і пахаваны на гарадскіх могілках Петрыкава. Што гэта ўвогуле было? Жыў сабе чалавек 75 год, нідзе не засвяціўся, а пасля раптам 25 гадоў суцэльных прыгодаў. У чым сакрэт дзеда Талаша? Слухай, дед, ты ж казаў не піць, не курыць, каб доўга жыць. Маляты, ніколі не кажы ніколі. Ці ж ты гэтага сабаку ўвогуле? Дык што ж паўплывала на такое магутнае пераўвасабленне дзеда Талаша? Можа, гэта ідэі Маркса і Леніна так запалі старому ў 1919 годзе, калі ён паверыў у сябе і ў сваё права браць ад жыцця ўсё, а пасля шчасліва пражыў 25 год, так і не зразумеўшы, што людзей навокал гэтыя ідэі цягнуць у пекла. У беларускі нацыянальны код дзед Талаш увайшоў як сімвал мужнага партызана і барацьбіта. Але мы дужа мала ведаем пра ягоныя партызанскія прыгоды ў 1919 і 1920 годах. Можа, ён там праўда нешта прыдумаў? Можа, варта паглядзець на гэтага сівабародага старога пад іншым вуглом, як на чалавека, які не баяўся браць сваё, не пужаўся ворагаў і не звяртаў увагі на аўтарытэты. І яшчэ не паленаваўся памяняць сваё жыццё ў 75 год.